Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Калі натоўп быў накормлены, Езус адразу ж загадаў вучням сваім сесці ў човен і пераплысці на другі бок перад ім, пакуль ён адпусціць народ. Адпусціўшы народ, ён падняўся на гару памаліцца ў самоце. Калі настаў вечар, заставаўся там адзін. Тым часам човен ужо адплыў шмат стадыю ад берага, і кідалі яго хвалі, бо вецер быў супраціўны. У 4-ю шварту ночы Езус пайшоў да іх, ідучы па моры. А вучні, убачыўшы, як ён ідзе па моры, спалохаліся і казалі: «Гэта прывід!» І ад страху закрычалі. Але Езус адразу загаварыў з імі і сказаў: «Будьце адважнымі, гэта я, не бойцеся». Пётр сказаў яму адказ: «Пане, калі гэта ты, загадай мне ісці да цябе па вадзе». Ён жа сказаў: «Ідзі». Выйшаўшы з чаўна, Пётр пачаў ісці па вадзе і падышоў да Езуса. Але, убачыўшы моцны вецер, спалохаўся і, пачаўшы тануць, закрычаў: «Пане, ратуй мяне!» Езус адразу ж працягнуў руку, схапіў яго і сказаў яму: «Малаверны, чаму засумняваўся ты?» Калі увайшлі яны ў човен, вецер сціх, а тыя, хто быў у чаўне, пакланіліся яму і сказалі: «Ты сапраўды Сын Божы». Гэта слова Пана. Дорогие браты и сестры, на пачатак подзялюся своей жыццёвай гісторыяй, сваім жыццёвым таким нават нейкім сэнсе змаганнем. Я узгадываю, калі рыхтаваўся да гаміліі, узгадываю першае гэта гісторыю свайго жыцця, калі трэба было першы раз сказаць сваю гамілію, пропаведь. Я як памятаю яшчэ гэтую дату, 14 мая 2022 года я меў пасведчанне, і наступная субота у нас заўсёды ў семінарыі быў звычай, што новыя д'яканы, яны заўсёды тады рыхтаваліся, першая гамілія на нешпрах урачыстых альбо ютрані, яны тады прапаведавалі для ўсёй семінарыі, для ўсіх тут прысутных у капліцы. І узгадваю гэты момант, што менавіта і так выпаў лёс, што якраз пасведчанні, і на наступны тыдзень, хіба што субота вечар, гэта была моя першая пропаведь, такая, скажам, ужо афіцыйная. І узгадваю гэты момант чаму? Памятаю, што я доўга рыхтаваўся, што сказаць, як сказаць, дакладна ўсё напісаў на картачцы. І калі настаў гэты момант, калі я выйшаў да амбоны, стаў перад усёй семінарыі, і ты сядзіш, што сядзяць перад табою твае браты з семінарыі, з якімі ты вучышся ўжо так шмат, доўга. Сядзіць перад табою рэктар семінарыі, айцец духоўны, там яшчэ нейкія святары, которые служаць у семінарыі. І адразу, я памятаю, такі быў ступар. Такое, і не можаш сябе нічога, так можна сказаць, даць.
Вось такія перажыванні. І такі сапраўды у гэтым моманце узгадаў сабе, так можна сказаць, хутка памаліўся і кажу: Хрыста, ну, па-першае, я рыхтаваўся. Па-другое, я ведаю, што ты прамаўляеш. Я ведаю, што ты побач са мной. Дапамажы мне. І сапраўды, і тады все, што трэба было, сказаў, нават болей. І знік адразу і страх, вось менавіта, і все атрымалася вельмі добра. Яшчэ ў нас такі звычай у семінарыі быў, можа, яшчэ цяпер ёсць, калі першая гамілія дзякана, то все паці па прыёму рыхтуюць картачкі з ацэнкамі. І тады, калі ён сядае, то все ацэнкі падымаюць. Ну, канешне, гэта ўсё такое жартамі, ну, але ты гэтым вельмі моцна перажываеш. І вось чаму я узгадаў пра гэты момант. Бо сёння мы разам з вами чуем, як вучні разам з Христом сустракаюцца з хвалямі свайго жыцця. І сапраўды гэтыя хвалі могуць быць розныя. Часамі гэта страх перад нейкім, перад выступам, перад публічнасцю. Страх можа быць перад нейкай рэчу, якую трэба зрабіць, перад нейкай адказнасцю, перад працай. Страх перад нейкай размовай. Магчыма, гэтыя хвалі могуць быць іншыя, напрыклад, цяжкасці, хвароба, розныя хвалі, ад малых да вялікіх, з якімі мы сустракаемся разам з вами ўсё жыццё. Таму вось менавіта гэта тое, мы разам з вами перажываем падобныя моманты, што перажываў Пётр і вучні вось сённяшнім Евангеліі. І на што хацеў бы звярнуць увагу, вось распачынаючы ад гэтага, ад гісторыі. Першае, хачу звярнуць увагу на Петра. Паглядзіце, мяне вельмі ўражвае сёння Пётр, бо ён, можна сказаць, паказваецца сёння ў двух момантах. Такіх момантах супрацьлеглых. З аднаго боку, Пётр сёння паказваецца нам, мы яго бачым, як першага сярод веруючых. Першы. Бо ён сапраўды, вось кажа Хрысту: калі гэта ты, дазволь мне ісці. І ідзе па вадзе, як бы паказваючы, што сапраўды ён адказаў верай на гэта, ён пайшоў на заклік Хрыста. Ён першы сярод веруючых. З другога боку, гэта той, хто таксама ў гэтай Евангеліі, можна сказаць, паказваецца нам як першы сярод няверуючых. Як наступіў момант цяжкасці, хвалі, ён тонець. І ўсё, што перад гэтым ён перажыў, усё нават гэта не дапамагло яму, каб вось менавіта не патануць. І ведаеце, вось гледзячы на Петра, я разумею, што ў нейкім сэнсе мы падобныя да яго. Розныя могуць быць сітуацыі, я толькі магу некалькі прыкладаў падаць. Я магу прыгожа прыйсці ў касцёл у нядзелю, памятаць пра Хрыста, пра святую імшу, памаліцца і, выходзячы з касцёла, забыцца пра яго на цэлы тыдзень і вярнуцца праз тыдзень. Можна сказаць, у касцёле я першы сярод веруючых. Выхажу на вуліцу, я забываюся. Я забываюся, што я хрысціянін і ўвогуле не жыву гэтым. Можа быць так. Ну, гэта ўжо, можна сказаць, такая скрайнасць. Але часамі, сапраўды, мы носім імя хрысціянаў, але часамі, сапраўды, мы ад гэтага пазбаўляемся нашымі нейкімі ўчынкамі. Тое, што даём, можа, нейкае антысведчанне. І такое ёсць у нашым жыцці. Што вось мы падобныя да Петра. І ведаеце, што цікавае?
Я калі чытаў, мне было цікава, што на гэты тэмат кажуць айцы касцёла, святы Аўгустын, вось менавіта на гэтую сустрэчу Пятра і Хрыста. І ўсе як адзін, можна сказаць, паказваюць і задаюць адно і тое пытанне. Чаму Пётр пачаў тануць, калі перад гэтым ён ішоў па вадзе? Яшчэ перад гэтым ён бачыў цуд, калі Христос размнажае хлеб і рыбу, накарміў шматтысячны натоўп. Чаму Пётр пачынае тануць? І, ведаеце, адказ, які яны даюць, мне вельмі падабаецца. Ён не пачаў тануць таму, што хвалі. Ён не пачаў тануць таму, што моцны вецер. А ён пачаў тануць таму, што адвярнуў свой зрок ад Хрыста. Адвярнуў свой зрок. І ведаеце, мяне гэта так дакранула сапраўды, што і ў нашым жыцці так ёсць. Як толькі я адварачваю зрок ад Хрыста, пачынаюцца хвалі, альбо хвалі ёсць, але калі толькі адвярнуся, я пачынаю ў іх тануць. Я ўжо не магу сам справіцца. Мяне накрываюць гэтыя хвалі. І вось сапраўды тое, да чаго мы сёння разам з вамі запрошаныя, вось на гэты адказ, што такое вера. Ведаеце, у нейкім сэнсе вера – гэта тое, што я не адводжу свае вочы ад Хрыста. Можна сказаць, што я няспынна сузіраю Хрыста, няспынна на яго гляжу. У моманты розных маіх хваль, цяжкасцяў, перажыванняў, таго, што я маю. Ведаеце, таксама мяне здзівіла ў гэтым Евангеліі адзін такі момант, што калі Христос прыходзіць да вучняў, Пётр, вось я калі сябе ўяўляю ў гэтай сітуацыі, то я б сказаў Хрысту першае, што побачыў, калі гэта ты суціш гэта ўсё, на што гэтыя хвалі, можна ж спакойна плысці далей. Сядай у лодку, успакой хвалі і паплывём спакойна разам. Але мяне здзіўляе, што кажуць Христос, Пётр. Ён у гэты момант кажа так, што калі гэта ты, дазволь мне ісці. Дазволь мне ісці па гэтых хвалях. І што таксама, вось, калі чытаючы каментары, убачыў, што каментуюць айцы касцёла, што вось гэтымі словамі як бы паказваецца сімвал таго, што Пётр, вучні, гэты човен, гэта, так можна сказаць, сімвал хрысціянаў, касцёла, у свеце, якім мы жывём. І што хвалі яны будуць. У сэнсе такім, што Пётр кажа, дапамажы мне ў гэтых хвалях вытрымаць. Не забяры гэтыя хвалі, а дапамажы мне ў іх бачыць цябе, ісці за табой. І вось менавіта ў гэтым і ёсць хіба нашае збаўленне, каб вось менавіта ў момантах хваляў, каб я вытрымаў у гэтым. У моменце хвалі я пробаваў, можна так сказаць, захаваць імя хрысціяніна, захаваць імя веруючага чалавека. Можна сказаць, не апусціць рукі. У гэтым і ёсць нашая вера і нашае збаўленне. Што сапраўды гэтыя хвалі, яны ў нашым жыцці будуць. Хвалі яны будуць няспынна, меншыя, большыя. Але вось менавіта ці я ўвесь гэты час хачу сузіраць Хрыста, глядзець на яго і казаць, што разам з табою я прайду праз гэта. Няхай гэтае слова будзе для нас таксама такой надзеяй, што нават калі я у сваёй слабасці адвярну зрок ад Хрыста, пачану тануць, то заўсёды ёсць гэты момант: «Пане, ратуй, бо я тану». І на які Христос, як чуем у Евангелі, адразу ж працягнуў руку.
Вось няхай гэтае слово нас умацоўвае ў веры. Сапраўды умацоўвае, паказвае нам, што хвалі ў нашым жыцці будуць. Розныя, малыя, вялікія, цяжкія. Але каб усім гэтым мы пробавалі не адвярнуць зрок ад Хрыста, каб вось менавіта ісці за ім, ведаючы, што ён таксама заўсёды побач. Ён мяне вядзе.